У Беларусі 21 гадзіна. На Белсаце аб'ектыў. Пра галоўныя падзеі распавядзём цягам 15 хвілінаў. Вярхоўны суд распачаў справу аб ліквідацыі міжнароднага грамадскага аб'яднання згуртавання беларусаў свету «Бацькаўшчына». Падставаю для ліквідацыі, як вынікае з ліста Вярхоўнага суда, сталі два папярэджанні, якія Міністэрства юстыцыі вынесла аб'яднанню падчас пазапланавай праверкі ў ліпені. Выправіць парушэнне арганізацыя не мела магчымасці, паколькі пасля ліпеньскага ператрусу памяшканне з неабходнымі дакументамі было апячатанае. Супраць «Бацькаўшчыны» распачалі таксама крымінальную справу за нібыта заклікі да дзеянняў, скіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы Рэспублікі Беларусь. Улады хочуць ліквідаваць таксама і таварыства беларускай мовы, рэспубліканскае аб'яднанне і яго рэгіянальныя арганізацыі. А паколькі ТБМ заснавальнік газетаў «Новы час» і «Наша слова», гэта азначае і ліквідацыю выданняў. Разгляд справы ў судзе прызначылі на наступную пятніцу. Згуртаванне беларусаў свету «Бацькаўшчына» і таварыства беларускай мовы дзеялі больш за 30 гадоў, абараняючы і прасоўваючы беларускую мову і культуру. Ліквідацыя арганізацыяў, паводле незалежных экспертаў, будзе азначаць знішчэнне ўладамі нацыянальнай культуры і нацыянальнай свядомасці беларусаў. Пайшоў на працу і не вярнуўся. 36-гадовы майстар кавальскага цэху менскага трактарнага заводу Александр Трушченко загінуў на вытворчасці. Мужчына спрабаваў выправіць паломку дзвярэй драбільнай машыны. Паведамленне аб няшчасным выпадку прыйшло ў МНС 20 жніўня а палове на 5. У Александра засталіся жонка і 11-гадовы сын. Чтобы не останавливалось производство, он залез в эту машину, то есть засунулся наполовину и попросил оператора, который стоял, то есть понажимать кнопку, чтобы посмотреть, что там происходит. И в этот момент, то есть дверь сработала, а дверь это огромная массивная такая конструкция, его просто прижало, как в мясорубку зажало человека. Паводле Сергея Дылеўскага, з пачатку года на МТЗ загінулі 3 чалавекі, 9 атрымалі траўмы. І гэта толькі тое, што зафіксавалі афіцыйна. Галоўная праблема – старое абсталяванне і нізкі ўзровень тэхнікі бяспекі. Техника безопасности на тракторном заводе, она на самом низком уровне, насколько я понимаю. На нее мало особо обращали внимание. Только когда такие вот серьезные травмы или со смертельным исходом. На іншым гіганце айчынным прамысловасці Беларусь Калій ситуация не лепшая. Паводле незалежнага прафсаюзу гарнякоў, толькі за гэты год тут загінули 3 чалавекі. Травмированных в шахте вообще фактически очень много, но не все фиксируются и должным образом оформляются. Администрация заинтересована в уменьшении статистики. Адзін з пакупнікоў беларускіх калійных угнаенняў, нарвежская Яра, якая апошнім часам трапіла пад шквал крытыкі за супрацу з беларускім вытворцам, дэкларуе захаванне правоў працоўных не толькі на ўласных заводах, але і ў сваіх пастаўнікоў. Цяпер прадстаўніца Яры праводзіць на Беларусь Калій маніторынг парушэнняў тэхнікі бяспекі, забеспячэння працоўных інструментамі і спецвопраткай. Паводле вынікаў гэтага маніторынгу нарвежцы будуць вызначацца наконт працягу працы з беларускім гігантам. Так яна робіць, можа быць, смешныя для кагосьці заўвагі там па спецвопратцы, там па сродках індывідуальнай абароны, але гэтыя пытанні насамрэч ёсць, яны простыя, і гэта навідавоку, таму яна і задае гэтыя пытанні. Дзе, напрыклад, там берушы, дзе там нармальная вопратка, а пытанні спецвопраткі на такім гіганце, як Белкалі, ёсць. І гэтыя пытанні трэба вырашаць таксама. Няшчасныя выпадкі здараюцца не толькі на буйных прадпрыемствах. 2 жніўня ў цэнтральным барысаўскім шпіталі памерла 21-гадовая дзяўчына, якая атрымала траўму на адным з заводаў Барысава. Паводле Дзяржаўнай інспекцыі працы за першае паўгоддзе ў выніку няшчасных выпадкаў на вытворчасці ад траўмаў пацярпелі 852 працоўныя, 56 з іх загінулі. Ігор Станкевіч, Белсат. Амбасадар Беларусі ў Таджыкістане і Афганістане прыхільна выказаўся пра баевікоў Талібану. У інтэрв'ю тэлеканалу АНТ Олег Іваноў зазначыў, што талібаў дэманізавала, цытата, «заходняя прапаганда». Гэта проста дэманізацыя руху. Разумееце, не могуць дэманы 30-мільённую краіну цягам 2-3 тыдняў забраць. Не згодны, што талібы абавязкова нясуць зло, разбурэнні, наркатрафік і гэтак далей. Вы ведаеце, калі ўрад Гані лавіў наркакур'ера, наркагандляра, гэта суд, адвакаты, турма. Талібан проста расстрэльвае на месцы.
Таксама амбасадар паведаміў, што на наступным тыдні збіраюцца вырашыць пытанне з эвакуацыйным рэйсам для вывазу беларусаў з Афганістану. Паводле яго словаў, на дадзены момант з такой просьбай звярнуліся 16 чалавек. Галоўны тэрарыст Беларусі ўсё яшчэ лютуе ўнутры краіны. Пра гэта казалі ўдзельнікі акцыі супраць палітычнага тэрору, арганізаванай у скверы Барыса Нямцова ў Вільні. Любой здравомыслящий человек выступает против терроризма. Тем более государственного терроризма, политического, международного. То, что происходит у нас сегодня, оно неотъемлемо от России. К сожалению, Путин финансирует все подобные режимы. И очень важно, то есть, обозначить, что мы вместе с украинским и с белорусским народом продолжаем эту борьбу. Хочется, чтобы быстрее все это закончилось. Хочется, чтобы политзаключенные вышли из тюрем. Хочется, чтобы Беларусь получила независимость, стала свободной от Лукашенки. Сёння міжнародны дзень памяці ахвяраў тэрарызму. Роўна год таму былі апублікаваныя гэтыя кадры збіцця на Акрэсціна. Тады ў гарадах працягваліся акцыі пратэсту. У Менску выйшлі медыкі. Вечарам быў мітынг на плошчы Незалежнасці, а ад Курапатаў да Акрэсціна амаль на 13 кіламетраў расцягнуўся жывы ланцуг. Тое зло, которое зараз вылілася ў забойстве людзей, яно мае глыбокія карані. Сёння кіберпартызаны апублікавалі чарговае праслухоўванне. На запісе ад 8 жніўня 2020 года меркавана намеснік начальніка менскай міліцыі Ігар Падвойскі хваліцца, як асабіста біў нагой жанчыну за гудок у аўтамабілі. Открываю дверь из за волосы вытянул с машины. Это самое ногой дал ОМОНовцам. Говорю, как начал орать, недалеко от резиденции. Я говорю, заносите. Пасля падзеяў Ігар Падвойскі пайшоў на павышэнне. Пакарання за злачынствы ніхто не панёс. Наадварот, напярэдадні Лукашенка ўзнагародзіў працаўнікоў сілавых ведомстваў і Рыгора Азаронка. Палітычнага легатальніка закрытага акцыянернага таварыства «Сталічнае тэлебачанне». Для прапагандыста гэта ўжо другая ўзнагарода. Раней быў баявы медаль за адвагу. Лукашенко ж працягваў распальваць нянавісць. Если уже после этих операций, которые вы провели в последнее время, кто-то там очумевший, обезумевший, заблудший, не поняли и ведут себя по-прежнему, это, ребята, враги. Это враги, потому что кейшу нужны доказательства тому, что они хотели с нами сделать. Аперацыі, якія праводзіць дзяржаўная машына, гэта нішто іншае, як злачынствы супраць чалавечнасці, зазначае праваабаронца Сергей Устинов. Ни для кого не секрет, что за лицо, занимающее на сегодняшний день пост президента, не проголосовало большинство граждан, и все, что он делает с августа 2020 года, это удерживает власть с помощью силовиков. Выступаючы ў вайсковай форме, узурпатор заявіў, што за силовиками мае быць будучыня Беларусі. Вы действительно ядро, и вокруг вас должны вырастать настоящие мужики и формироваться будущее. Паводле праваабаронцы Сергея Устинова, силовики разумеюць, што яны каста, якой усё дазволена. Але ў такім разе паўстае пытанне, як павінна рэагаваць грамадства, каб прывесці злачынцаў да адказнасці. Вітал Ціўчык, Белсат. Больш за мільён беларусаў маюць сёлета заплаціць транспартавы падатак. Міністэрства падаткавых збораў наладзіла ўзаемадзеянне з базаю Дзяржаўтаінспекцыі. Асобам, якія на 1 ліпеня не атрымалі дазволу на допуск аўта на дарогі і, адпаведна, не заплацілі за яго дзяржаўнае мыта, будзе налічаны падатак. Яго трэба сплаціць да 15 лістапада. Сёлета аўтааматары маюць заплаціць адну базавую велічыню – 29 рублёў. Улады спадзяюцца, што такім чынам з кішэняў беларусаў у дзяржбюджэт трапіць каля 40 мільёнаў рублёў. У наступным годзе падатак павялічаць. Незабыўны тыдзень правялі аматары беларускіх традыцыяў. Найлепшыя майстры з вёскі Неглюбка, што на Гомельшчыне вучылі ўсіх ахвотных тэхналогіі ды сімволіцы ткацтва. Тутэйшая ткацкая традыцыя – нематэрыяльная культурная каштоўнасць Беларусі. Самае галоўнае не той кавалачак тканіны, который кожны з сабой павязе, уласна затканы ў Неглюбцы, а гэта веды і адчуванне вось гэтага самага роднага, блізка і гонар за гэта, бо гэта все-таки высокая культура, высокамастацкая, высокадухоўная.
Сёлета майстры з усёй Беларусі дзяліліся сваімі сакрэтамі. Таму не дзіўна, што нават у тых, хто ўпершыню сеў за кросны, усё атрымалася. Гэта ўжо трэці летнік, зладжаны веткаўскім музеем стараабрадніцтва і беларускіх традыцыяў. Праграма надзвычай насычаная. Тут і майстар-класы ў снаванні, навіванні і накіданні традыцыйных кроснаў, і вывучэнне беларускіх арнаментаў ды розных тэхнікаў ткацтва, а таксама майстар-класы ў вырабе жаночых аксесуараў. Можна рабіць палатно на нейкія там накідкі, на паланціны, на шалікі, калі ласка. Гэта будзе фурор і гэта будзе проста ваша адметнасць. Можна ткаць палатно, якое потым пойдзе на нейкую там вот зараз такое страшна моднае слово шопер. Калі ласка, вы будзеце самым модным. Модным быць хоча шмат хто. На летнік прыязджаюць як з розных куткоў Беларусі, так і беларусы замежжа. Як дзеці, так і дарослыя. Як жанчыны, так і мужчыны. Першапачаткова ткацтва было як жаночым, так і мужчынскім заняткам, нават пераважна мужчынскім. Больш таго, што гэта нелёгкая справа насамрэч. Гэта патрабуе вялікіх фізічных высілкаў. Так здарылася з цягам часу, што пастаянныя войны на тэрыторыі Беларусі былі, і мужчыны пастаянна адыходзілі. У гэтыя хвіліны летнік завяршаецца. Цяпер удзельнікі бавяцца на этна-вечарыне, пасля якой традыцыйныя лазні з венікамі. Калі вы маеце жаданне наведаць такі летнік, то рэзервуйце месца на жнівень наступнага года. Вольга Старысціна, Белсат.